Юлія Андрухішына, мама Данчыка. Раптам указальнік такі: «Мой родны кут». Там калібры, оказывается, водятся. Яны завіталі у мой родны Полацк. Потым былі дранікі з душамі, хатняя вішнёўка. Цяпер давайте паглядзім на нашу наступную такую прыгожую гераіню. Это Юлія Андрухішына. Гэта дачка Яніны Кахановскай, мама Данчыка. Вот. Ну, я быў у іх на лецішчы, калі гасцяваў у Нью-Йорку, у гарах лецішча, едзеш па дарозе, там амерыканскія ўсе, ну, ангельскія указальнікі, раптам указальнік такі: «Мой родны кут» по-беларуску. Вот паварочваеш, прыязджаеш туды, там над кветнікамі, памятаю, лёталі такія калібры, там калібры, оказывается, водятся таксама, такія, як маленькія хрушчыкі гэтыя лётаюць, спачатку не зразумела. Оказывается, это птушачкі такія. Там, дарэчы, памятаю, калі мы сидели увечары на этом горным летніку, нейкі зусім непалахлівы амерыканскі зайчык, ну, літаральна за 10 крокаў сидзеў, яго не прагнаць было, хоць ты яго прыйдзі і пагладзь там, да? Упершыню я ад яе пачуў такі зварот: «Спадар Арлоў». Быў 89 год, ну, часы мяняліся, дзьмулі новыя вятры, і ў Беларусь змагла вот Юля прыехаць з Данчыкам, ужо папулярным у нас. Яны завіталі у мой родны Полацк. Вот я ім рабіў экскурсію по Полацку. І як тады паспрабаваў да я звярнуцца першы раз: «Пані Юлія», она кажа: «Я не пані, я спадарыня, а вы спадар Арлоў». Вельмі іх узрушыла таксама наведанне Спаса Ефрасінеўскай царквы. І калі я паказваў месца, дзе наш дом калісьці стаяў і сад быў, і на этом месцы цяпер дом культуры, там палац культуры завода шкловалакна, но яны так мяне дапытваліся, не ведаю, ці здолею растлумачыць, што такое палац культуры. Потым былі там дранікі з душамі, хатняя вішнёўка у нас дома, потым быў канцэрт в Багаяўленскім саборы, яна просто свяцілася ад таго, вот, як прымалі Данчыка. Ну, а в Нью-Йорку я просто атулены быў яе вот цеплынёй, там таксама спыняўся на некалькі дзён, якраз тады там таксама вот яшчэ зусім такія свежыя эмігранты Зянон Пазняк і Сергей Наумчык жылі, і менавіта там мяне нарадзілася задума эсэ «Вустрыцы а пятай раніцы», ну, так потым я назваў сваю кніжку. Юля згадвала, што калі яны пакідалі Менск под бамбёжкамі, ўжо яна 20гадовая, пакуль дарослыя збіралі такія рэчы пабытовыя, зняла са стола абрус і пашыла з яго такую торбу кайстру, склала туды фатаграфіі сямейных альбомаў, што потым вельмі ёй спатрэбілася, і наверх пасадзіла кота, каб ён вартаваў. Вот, ну, кот уцёк, спалохаўся выбухаў, а вот гэта кайстра даехала до Нью-Йорка і вельмі спатрэбілася, калі у 2015 годзе Юлія напісала кніжку і выдала успамінаў «Забыццю не адданая». Там вот она пісала пра свой радавод, дзяцінства, даваенны і ваенны Менск, і там вот якраз шмат з тых уратаваных ёю здымкаў. Ну і на памяці засталася яшчэ як вельмі здольная, надзеленая слыхам музычным, і без гэтага, я думаю, яна б так не выхавала і свайго сына. Яна шукала яму ноты, тэксты, і ён потым прызнаваўся, што без яе ён бы не стаў спеваком, і аднойчы ён напісаў, што не выдаў б свае чатыры музычныя альбомы, ён напісаў, што гэта найперш маміна матэрыяльная спадчына, якую яна пакідае па сабе. Ну і развітваемся яшчэ адной прыгожай беларускай.